упрыгожанне ў наш абед. А прывітанне ўсім. Ого, Яна, што гэта з табой? Прыгажуня, праўда? Прыгажуня? Ды ты зараз сапраўдная ёлка. Ой, зіма даўно прайшла, а ты ў бліскучках. Ты на мяне ўважліва паглядзі, ну, на каго я падобная? Ну, я ж табе сказаў, на ёлку. Чома, ідзі адсюль, ты нічога не бачыш. А я і не магу бачыць, твае бліскучкі мне вочы слепяць. Тады сонечныя акуляры начапі і паглядзі на мяне яшчэ раз. Ой, ну як можна нічога не зразумець? Яна, дай пагляджу на цябе яшчэ раз. Ну глядзі. Ты ўсё роўна падобная на ёлку, на якой ідзе хадзіць гірлянда. Цёма, а зорку я табе не нагадваю? Зорку, якая спявае і танчыць? Цёма, я хачу быць як самая яскравая зорачка на небе. Навошта? Я мару у космос полететь и быть такой же прыгожей, как у все зорочки на небе. Кто? Ты? А? У космос? А что тебя развеселило? Да ты еще боишься. И у космос собралась. Так, и хутка полечу. Головное, что я цудовный зорный наряд себе подрыхтовала. Ну, не ведаю, як ты будзеш зіхацець, але на пужачка смешных зорак у цябе цудоўна трымаецца. Цёма, а ну адкажы, чаму я напужаю зорачак? Няўжо я такая страшная? Да нармальна, ты нават вельмі прыгожая. Толькі ты ж усяго баішся і будзеш пішчаць ад страху, калі ў космас трапіш. Так, гэта я так буду пішчаць? Ага, яшчэ і трэшціся ось так от, ад страху, ад жаху. Не, Янка, у космас такіх баяк ніхто не пусціць. Цёма, ты ўпэўнены? Я заўсёды ўпэўнены. Калі хочаш, я вазьмуся за твоё касмічнае выхаванне. Ой, давай зараз жа, таму што мне трэба ўсім зорачкам свой касцюм паказаць. Ну, спачатку табе трэба навучыцца сядзець у вельмі маленькай ракеце. Ты готовая? Я дома готовая. Пайшли. Ага, пайшли. Тих. Ось. Я поворушиться не могу. А так и треба, потому что космическая ракета зусім маленькая. У ёй не потанчишь. Ты глядишь на небо и бачишь одну яскравую кропочку. Это и ёсць ракета. Ай, да поможите! Привитание, дороженьки! А что ж тут робится? И что здоровится с моими деточками-кветочками? Да поможите мне, крыли ласка! Ой, Яночка, а что ж ты так укрутилась? Ну, это я натренируется до космического полета. Быть сум у ракете сядет. Я, дядулечка, добродей, хочу як зорка быть. Але вот такой тесной ракете моего костюмчика никто не убачит. И не треба на его глядеть, у космоса достатково таких бескучих модниц. Почакайте, дайте разобраться. Ты, Яночка, хочешь стать зорочкой и отправиться у космос? Правильно, дядулечка, разумеете, а Тёма мне перешкаджая. Ах, это Яна сама попросила ее потренировать. Для космосу подрыхтовка потребна. Ой. Дякуй, дядулечка. Ну, подрыхтовка гэта добра, але хто ж так трэніруецца? А як? Па-першае, вось гэтыя бліскучкі трэба пакінуць на зямлі. Ну чаму я так доўга свой касцюм майстравала? Космас цішыню любіць. У кожнай зоркі свая мелодыя, і трэба вельмі пастарацца, каб яе пачуць. А з зямлі гэта можна зрабіць? Можна, толькі трэба добра настроіцца. Глядзім на зоркі і настройваемся. Глядзім і уважліва слухаем. Якая прыгажу. І яшчэ адно правіла. Зоркі не любяць, калі хтосьці за іх ярчэйшы бывае.
Тому я на твой костюмчик с розовыми блескучками, як и казав дядуля, лепше на землю не покинуть. Ой, шкода. Дядуля, добродень, так. А шаму Соника и Месяц не зяють на небе одночасово? Ну, усе добра ведают, что Соника и Месяц заусёды спрашаются, кто з их ярчейший. Магчыма, тому яны и не хочуть сустракаться. А зорки ж вельми любят сябрава. Так, и специально у сузор'і збираются. А я вот тут подумал, не каждая зорочка музычная, так сузор'ю это... Великий космичный оркестр. Правильно подумал Тёмочка. Только этот космичный оркестр треба уметь отшувать. И как это правильно робить? Спочатку поглядеть на зорки, потом заплющить в очи и прислухаться. И это лишь за ещё перед сном робить. Правильно. И давайте зараз поглядим мультфильм, а потом поспробуем почуть космичный оркестр. Ну вот, а зараз, деточки мои любые кветочки, хутенько чистите зубки, мыть тварики и отправляйтесь слухать зорную музыку. Сегодня я обовязково убачу самый цудовный сон и самый космичный. Добра наш, мои любые, в очки закрываются, сны каски починаются. Долгий день, теплый день, отплывает за облаки синий тень, сонный тень, отползает в куд далекий, сбегли зайки все в ряды, смокли птушек на носы, и буслы в гнездо схавали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.